26 красавіка 1986 года. Божачкі, як даўно гэта было, 40 гадоў прайшло. Я, можа, не ўзгадаю ў дэталях гэты дзень. Хутчэй за ўсё, усведамленне гэтай катастрофы, таго, што адбылося, яно прыйшло крыху пазней. Але памятаю, што это был вельмі сонечны, цёплы для красавіка, для Мінска дзень. Памятаю, што мой бацька пайшоў загараць, а мы гулялі на вуліцы. І ў той час мы чакалі свайго першага дзіцёнка, і калі даведаліся, што здарылася, канешне, было вельмі страшна. Я памятаю адчуванне прыкрасці ад чарговай хлусні, падману дзяржавы, якая замоўчвала факт аварыі. Мы чарговы раз пераканаліся ў тым, што гэтай уладзе наплеваць на чалавека, на яго бяспеку, на яго жыццё. Так паступова у наш абіход, у наш слоўнік штодзённы увайшлі новыя словы, такія як дазіметр, стронцый, цэзій, радыяцыя. І, напэўна, усёй глыбіні адмоўных страшных вынікаў гэтай аварыі мы да гэтага часу не ўсведамляем. І, безумоўна, мы павінны памятаць аб гэтай падзеі, каб яна ніколі не паўтарылася.